крама нацыянальных рэчаў. Рэчы гэтыя нетрадыцыйныя ў асноўным, гэта стылізацыя пад сучаснасць. Як бы мы імкнемся спалучыць традыцыю і сучаснасць. У нас вельмі шмат розных значкаў з арнаментамі, так, коцік, зубранятка, зайчык, бусляня. Прыходзіць маладая пара і кажа, нам хлопец з дзяўчынай маладыя, яны набываюць сабе сям'ю. Так прыемна, што яны хочуць стварыць гняздзечка такое, бізнесоўцы, напрыклад. Гэта бачна. Яны набываюць пачатак чамусьці. Таму што яны хочуць, каб іх намаганні дасягнулі росквіту. У нас ёсць у краме такія падушачкі пад галаву для аўтамабілістаў. І прыйшоў аднойчы дзіцёнак, і праз форму такую вось, што яна такой незвычайнай формы, тут якраз ляжалі такога светлага колеру ўсе. Яна кажа, мама, набудзь мне, калі ласка, костачку. Гэта было вельмі смешна, і зараз я, калі гляжу на гэтыя падушкі, таксама у мяне ассоцыюецца гэта з костачкай. Да нас ходзяць вельмі цікавыя, адукаваныя, інтэлігентныя людзі. З імі вельмі прыемна камунікаваць. Па-другое, прыходзяць людзі, якія таксама праз рэчы, праз моду пачынаюць цікавіцца. Яны бачаць прыгожыя рэчы, яны ідуць у гэтую краму, чуюць беларускую мову і таксама пачынаюць спрабаваць. Яны заўсёды, мне так прыемна, калі яны выбачаюць такі, выбачаемся, мы не можам размаўляць па-беларуску, але мы паспрабуем.